Якуб Колас, зяць. Цешча к зяцю прыйшла ў госці. Ой, сярдзіты быў той зяць, ні пяшчоты, ні мілосці, а ў парыву гневу, злосці мог і лейцы ў рукі ўзяць, каб паставіць па-сваёму і ўзяць свае абцугі. Ой, не бярэшся лепш Ахрэму, дасць па карку і халэбус, строгі, хай яго багі. І пытае дочку маці: «Ну, дачушка, як жывеш, як пакоіцца ў хаце?» «Ой, матуля, што казаць, прападзеш з ім, прападзеш». Маладзіца тут у слёзы, бэсціць мужа і кляне, а бадай яго за лозы, буркатня адна, пагрозы, вокам ласкі не мігне. То яму дзяжа нечыста, то хлеб прэсны і сыры. Ой, а які ўжо наравісты, хоць лажыся прад ім лістам і да трох не гавары. Будзіць рана на работу, нібы наймічку слугу, а рабіць, ой, няма ахвоты, гора з ім адно, згрызоты, жыць тут болей не магу. «Кінь, дачушка, — кажа маці, — чорт яе з пакораю, што сябе здарма згрызаці, ты лажыся на палаці, прытварыся хвораю. Ляжы, нібы ў агні, і войкай, і стагні, і ад сябе яго гані. Сабе пячы яешню, а гаду тому жоху нішчымнага гароху». І пайшла вучыць старая, як горш зяцю да пячы, а зяць дзверы адчыняе. Так, маці, навучы, каб разумная ды добрая ты была, ты б на троп дурную не вяла, на добро б накіравала. Гультаіна ты, завала, з вадыяка ты сава, дубовая галава. Ты ў чыю гаворыш руку і сыкаеш вужакаю? А ну, маці, за навуку хадзі, я цябе падзякую». Вывеў цешчу ён вон з хаты і ў борану яе ў прог, аж брыжджаць у цешчы пяты, толькі пыл ляціць клубом. Водзіць борану па полі, толькі стрыбалкі мігцяць. Ся, малая, гей, паволі, но, кабыла свішча зяць. Выпраг цешчу зяць сярдзіты і па цешчы пугаём. Цешча коціцца клубом, ды праз поле, ды праз жыта, смаліць дзеду перуном. Прычхала дадому, запыхаўшы, цешча, старому на зяця і верне, і плешча, такі ён паганы, такі ён зацяты, тыран над тыранам, ён Гэрад пракляты. Гатоў ён за словы, ай, паслаў Бог ім зяця, вазіць з лесу дровы, табою араці. Яе ўзяў у клешчы, ганяў на палетак. І скончыла цешча размову вось гэтак: «Ты баржэй, стары, збірайся, ідзі дочку ратаваць. Толькі ж сам асцерагайся, гэта ж кат нам, а не зяць». А дзед слухаў, зубы сціўшы, ці праўдзіва гэта весць. І нарэшце, палку ўзяўшы, сам да зяця ідзе цесць. За дзвярыма зяць схарыўся, вуха к дзверы прылажыў. Слухаў ён, не варушыўся, што цесць жонцы гаварыў: «Ой, дурная ж ты, дачушка, ці ж без працы можна жыць? Выкінь дурту гэту, служка, мужу трэба наравіць. Ён няпраўда, не нягодны, не дурны ён, не гультай. Дык жывіце ж, дзеткі, у згодзе, і язык ты свой трымай». Люба слухаць, што да ладу за дзвяры гукае зяць: «За разумную параду ты на покуць, бацька, сядзь». Пасадзіў за стол са старога. «Гей, смаж, брат, жонка, каўбасу, а я скокну да крывога і гарэлкі прынясу». Затрышчалі ў печы скваркі. Аж звініць сковорода, з рук у рукі ходзіць чарка, чэсць такая, што бяда. Выпіў дзед і з'еў на славу, хоць жывот расперажы, зяць ласкавы і уважны, хоць да раны прылажы. Захадзі да нас, старэчы, ты часцей, не забывай. І ўзваліў яму на плечы здаравецкі каравай. Дзед ідзе сабе, спявае, нібы зяць абмаладзіў. У рук каравай ён ледзь трымае, аж плячук наварадзіў. Баба рукі заламала, дзеда взгледзячы здалёк. Во, я борану цягала, а дзед з ярмом домой уцёк.